Уявіць сабе чалавека, які пражыў амаль усё 20е стагоддзе, сустракаў Максіма Богдановича і Браніслава Тарашкевіча, дачакаўся абвяшчэння незалежнасці Беларусі і да апошніх дзён памятаў усе падрабязнасці гістарычных падзей, у якіх пашанцавала ўдзельнічаць. Такой была Зоська Верась, дзяўчына, якая ў пачатку 20е стагоддзя не проста марыла пра Беларусь, а стварала яе. І якая стварала беларускае Гродна. Мяне завуць Настасія Суханосік, і вы на канале Гродна 1127. І сёння ў цыкле «Градзенкі» мы раскажам пра Зоську Верас, якая яшчэ пры жыцці стала легендай. Людвіка Сівіцкая, бо такое было ее сапраўднае імя, нарадзілася ў 1892 годзе ў шляхецкай сям'і Антона Сівіцкага і Эмілі Садоўскай, дзе шанавалі адукацыю і патрыятызм. Яе бацька, выпускнік Гродзенскай гімназіі, шмат чытаў, любіў паэзію Міцкевіча і Саракомлі. У Гродна беларуская дзяячка не раз прыязджала ў дзяцінстве, бо тут, у самым цэнтры, за фарным касцёлам, дзе сёння рэзідэнцыя каталіцкага біскупа, жылі яе бабуля і дзядуля Міхал і Міхаліна Сівіцкія. Калі Людвіцы было 6 гадоў, яна прыехала ў Гродна на цэлых 3 тыдні з бацькам. Той адвёў яе на каложу, паказаў замкавую гару, павазіў на лодцы па Нёмну. Праз 10 гадоў, у 1908 годзе, бацька Зоські Верас памёр, а яшчэ праз год яна са сваёй маці пераехала ў Саколку, а адтуль у Гродна. Гарадзенскі перыяд яе жыцця быў не надта доўгім, 4 гады ўсяго, але менавіта Гродна стаў тым месцам, дзе маладая Людвіка зрабіла свой першы крок у грамадскую дзейнасць. У час вучобы ў 6 класе гімназіі яна далучылася да гарадзенскага гуртка беларускай моладзі і стала ў ім бібліятэкаркай. Пачала арганізоўваць спектаклі і культурніцкія імпрэзы. А цяпер увага! Уявіце, дзяўчаты перапранаюць хлопца ў жаночы беларускі строй і вядуць яго цэнтральнай вуліцай Гродна, размаўляючы гучна па-беларуску. Гэта быў сапраўдны перформанс, які б сёння таксама выглядаў бы смела, а што ўжо казаць пра тыя часы. А мэта была прыцягнуць увагу, паказаць сваю мову, сваю культуру. У 1913 годзе Людвіка паехала вучыцца ў Варшаву. Так скончыўся летуценны, натхнённы гродзенскі перыяд жыцця пісьменніцы. Потым быў Мінск, а далей доўгае, напоўненае беларускай патрыятычнай працай жыццё, большую частку якога паэтка пражыла ў Вільні. У 1918 годзе з'яўляецца самы знакаміты яе псеўданім – Зоська Верас. У ім Людвіка Сівіцкая зашыфравала свой уласны дзень нараджэння – 30 верасня. Асабісты лёс Зоські Верас не быў простым. Яе каханы Фабіян Шантыр, сябра беларускай сацыялістычнай грамады, быў расстраляны бальшавікамі. Сын Антон правёў 10 гадоў у сталінскіх лагерах, але нават у самыя цяжкія часы яна не здавалася. У 1980-х яе драўляны домік пад Вільняй стаў месцам сапраўдных паломніцтваў патрыятычнай беларускай моладзі. Яна захавала і перадала памяць пра тых, каго знішчала сістэма. Да яе прыязджалі, як да чалавека, які бачыў жывых легенд – Браніслава Тарашкевіча, Максіма Богдановича і іншых. Яна і сама сапраўды ў той момант ужо была легендай. У лясной хатцы Зоські Верас бывалі Владимир Караткевич, Рыгор Барадулін, Ларыса Генюш, Данута Бичель, ды і многія іншыя. Зоська Верас дажыла амаль да 100 гадоў і памерла праз месяц пасля абвяшчэння незалежнасці Беларусі. Пра Гродна яна ніколі не забывала, пішучы так: «Мае думкі часта лятуць у Гродна. Да ценяў дзядоў маіх, да ўспамінаў аб шчырай, заўзятай працы ў гродзенскім гуртку беларускай моладзі, дзе я стала на беларускую дарогу». Калі вам спадабаўся вось гэты наш першы ролік пра сапраўдную беларускую гераіню, то стаўце падабайку. А яшчэ падпісвайцеся на канал Гродна 1127 і дзяліцеся з іншымі гісторыяй свайго горада і сваёй краіны. Пабачымся!